американець, який говорить по-білоруську, який співає по-білоруську, який молодий, добре виглядає досить. І це був курйоз такий, я думаю. Я не завжди це вельми комфортно носив, це пальто слави. Був вельми задоволений співати для самого себе. Прага, ну, кожен, хто приїде, на перший погляд бачить, що це за фантастичний, чудовний, пригожий, середньовічний город, який затримався і унікальний у цьому світі. І я не знаю, і сполучення є з Білорусією, бо тут і білоруська історія закранула, і Прагу. Тут і Скорина почав друкуватися, і президенти БНР були. І, так що ніяк, я тут себе відчуваю в Празі себе вельми утульно. Він такий, і окрім того, що я сказав, він такий тихий і такий містичний город. І город добрий для медитації. Мені вельми пощастило, що я ніколи не думав у житті, боже мой, перші 30 років свого життя не думав ніколи, що я, по-перше, з Нью-Йорку виїду, а що буду жити у Празі, як шмат які американці, так тьмяно навіть відав, де це. А тут такий льос. Данчика я, здається, перший раз бачила у 70-х годах ще. Йому, здається, було 18 років, щось таке. І він приїжджав на білоруський караван, такий називався фестиваль, у Торонто. І зачаровував уже тоді усіх нас. Усіх нас і так само усіх чужинців, які відвідували цей фестиваль. Так що він завжди був часткою нашого білоруського життя усюди. Усюди, де він був фактично. На початку 1980-х тут у Білорусі Данчик був уже вельми для многих легендой. Ми ведали, що в Нью-Йорку, до якого тоді було не ближе, ніж до місяцю, живе білоруський співак з чудовним голосом і надзвичай багатим репертуаром. Але Данчик Богдан Андрусішин був не тільки співаком, він був ще, принамсі для мене, увасобленням білоруської еміграції, той еміграції, яка далеко від батьківщини заховувала білоруську мову, білоруську пісню, традиції, самі ідеї незалежності. У той час Данчик мав вже таку популярність, що в його гонор у молодих білоруських сім'ях називали дітей. Данчик, тому що Богданчик.
Богдан, а кликали його Данчик від малого. І тому застався так, якби псевдонім його. Данчик уже все ведали як Данчика. Данчик вельми любив свою прабабцю і бабцю. Ну, прабабця ж була родна сестра Антона Івана Луцкевича. А мама моя, ну, єйна дочка, ну, племінниця Луцкевича. Ну і ось так, це наш род по білоруській стороні. Мама – це, я б сказав, вельми добрий чоловік, який завжди клопотилася об інших, навіть коли у її не було, вона була готова віддати, і дагетуль така. Велика патріотка білоруська, що тяжко було у гэтым асяроддзі, у большасці українським, не триматься і не зробити. Вельми було шмат ейных ровесниць білорусок, які фактично женіліся так, як мама з українцем, і було шмат більш комфортно, більш гламорес бути українкою, бо українці мали гроші, мали різні сядзіби, там гэтыя танці, все, але мама завжди трималася до своєї білоруськості. І, ну і так і ми виховалися. Бабця сама була, ну, для мене, знаєте, такий дуже важливий чоловік, який всіх любив і життя любив, і завжди з усмішкою, завжди прихильна, спогадлива, дуже не хапає. Нью-Йорк – найлепший город у свете. Я вельми ганаруся тим, що я там родился, і що я ёсць дитя Нью-Йорку, і дзе б я не жив, Нью-Йорк – частка мяне. Але я вже столькі гадоў там не живу, вже амаль чвэрць стагоддзя. Фактично, як я еду в Нью-Йорк, я еду некуды на візит. А я вже не їду туди, як додому. Хоча у мене там мама ще і брат є, але вже це не той город. Він ліпший став, ніж він був. Він чистіший і більш безпечний. Я як приїжджаю сюди назад у Прагу, так я приїжджаю додому. Я завжди думаю, як мені дом – це що? Для мене дом – це там, де кот. Любимий кот. А кота нема. Але може буде. Але у кожному випадку Прага для мене тепер, ну, тоє місце, де я, моя квартира, де я найбільш утульно себе відчуваю. Озерную синечу уснамила улю, мочки слухаю у росах песню соловья, над моим луная носом Беларусь моя, мочки слухаю у росах песню соловья. Лесом над сусветом випростав крило,
Золотистый човен метах зорное весло. Стань девочи белой вежи под их ручая. Я одной тебе належу, Беларусь моя. Стань девочи Да, это была эпоха, это был час обуджения, час такого наиновшего отражения. Мы все это памятаем. А Данчик гучал уже по радио «Свобода» до приезда. Мы ведали, что он Йосика там, спевая по-белоруску, и при этом такие песни. Это такой столовка наш белорусский за океаном. И раптом приезжая сюда, это было свято просто. Народ был обуджен, там черги стояли, плат профсоюза, как трапить на концерт. Я гляжу на твои косы, Русия, не могу наглядеться нияк. Белорусочка, белорусочка, дарайся, брока моя. Белорусочка, дарайся, брока моя. В краях неведомых, неведанных, буду радости я и в журбе. Белорусочка, белорусочка, не забуду николь тебе. Ну, ми як їхали сюди, Данчик думав, що може він виступить на якому вечері. І все серед своїх. А вийшло так, що почалися концерти. І так люди познайомилися з ним. Білоруси тут забилися свою мову, а тут американець приїхав і співає, і говорить по-білоруську. Здивлені вельми були гетим. І так почалася його кар'єра, фактично, більша, ніж він мав перед гетим у Америці. Приїхали тут. Таке було, як я добився, я не ведаю. Но ми жили, нам Машера дав квартиру, вельми добре місце. Там ще американці там сміялися. У нас було скрижування Комсомольської і партійної вулиці Карла Маркса. И мы там жили, там было КГБ, там жили генералы и всякие такие. Тому, может, и они сказали, добро, хай он будет у тебя, и там и все. Потом я памятаю, он вельми любил Кока-Кола. Я ему, а где купить? Але у нас был интурист, и там у меня был знакомый директор этой гостиницы, там ресторан. И амаль там два дни мы по ящику это Кока-Кола привозили домой. Потом концерты, я не веду, как это все зробилось, але все было добро, в университете мы працювали.
І люди пам'ятають, пам'ятають до сьогоднішнього дня усі мені, а як Данчик, де Данчик. Ей, пойду я в поле, долешні шукать, з мострою косою, як на сіна жаль. На войну, шукаючи волю, шаблячкой махну. Леонид Бартькевич, ну, знаковая фигура в моем житті. Я той перший. По-перше, я слухав цієї пісні, і натхнення було співати. Серед інших, від пісняров, це натхнення надходило. І тоді я, як побачив його перший раз на Бродвеї, ми всі тоді, білоруська громада, достали білети найліпші, загадзя купили і все, і думали, там була така естрада, і пісняри були серед інших виступали. Рецензії були всі барахло, одно, що добре, пісняри, білоруський гурт пісняри. І ми туди поїхали, і знову ж, мені тоді було, здається, 19 садов, а йому 28. І я не знаю, як це було, от таке, такий він мав на мене ефект. Я пам'ятаю, докладно сидів у балконі, посередині, і тоді просто по-англійську mesmerized, просто вся увага, і цей голос, і манера його на співу. І що цікаво було, що тоді неяк уже моя перша кружелка була видадена, і там ця білорусочка, і там були пісні пісняров. І я пам'ятаю, нехто мене завез за сцену, за куліси, у цей дресинг-рум їхній, гардероб. І я тільки пам'ятаю, Льоня стояв далеко зад, було як у неким спортклубі, всі роздівались, всі пісняри, там їх шмат було. І просто він на мене, і з такими обдимками, і я не всі, і Мулявін, всі мене ведали. Я вже не, тому що, видать, я популяризував їхні пісні, і вони, може, думали, що це на більш широкому масштабі у Америці, американець. Але ясно, що він, і тоді він став мотором всього гэта ў Менску, і я яму вельмі удзячны за гэта ўсё. На вуліцы мокра, а на ганку суха, выйдзі да мяне ты, моя карашука. Ох, выйдзі да мяне ты, моя карашука. І вось пасля канцэртаў у 89-м годзе мінулага стагоддзя моладзь абудзілася, узрушылася. Дзяўчаты палюбілі песню і закахаліся ў Данчыка. І таму от гэты якраз наплыў і выкарыстаны быў, ну не проста выкарыстаны, а скіраваны. І ідэя стварэння фан-клуба Данчыка належыць спадарні Галіне Прыме. Яна якраз вяла канцэрты ў Палацы прафсаюзаў, Палацы культуры прафсаюзаў. І вось яна перад ад'ездам у Амерыку сказала: «Міхась, давай створым клуб, ну і будзе месціцца ў родным слове». У родным слове. Так і атрымалася. Сапраўды, мы ж не аматары Данчыка, а аматары творчасці Данчыка. Аматары мы не ствараем куміра, мы проста выкарыстоўвалі яго талент, які яму Гасподь Бог даў. Я разумею, што я зрабіў, што гэта было вельмі важна ў гэты час
тоді, як було от таке одродження у ці гади, було шмат надії, що зміниться. І я дав імпульс і натхнення цьому руху, який тоді формувався, і свідомості білоруської нікої, яка тоді росла. І тут приїхав, я розумію, американець, який говорить по-білоруську, який співає по-білоруську, який молодий, добре виглядає досить. І це був курйоз такий, я думаю. Так що я розумію, чому це все здарилося і чому. Я б навіть хотів тепер, Білорусь – це моє життя фактично, бо я кожен день просто насичений усім, що там робиться, і цікавлюся цим. І я б хотів, щоб з'явився сьогодні Данчик ту некий. Думаю, що добре було. Змрок ляжить на бока, як ущар лясни. Та стемнілих окнав, бати ходять сни. Спать усім належить, на зіхо. Голос Данчика справді унікальний. Ён ліричний тенор, але незвичайного тембру, близький до контртенорів. І гэта ўвогуле адзінкі ў свеце. Як кажуць, валютныя галасы, калі ў оперным свеце. А ён, будучы, як бы аматарам, вось мае такі цуд, такі дар Божы. І вельмі цудоўна, што гэты дар Божы вось выкарыстоўваецца для Беларусі. Ён дорыць Беларусі на беларускай мове самыя прыгожыя песні. Сінтэз паэзіі, выдатнай паэзіі, цудоўнай музыкі і унікальнага выканання, а выкананне яго вытанчанае, рафініраванае, інтэлігентскае, з вялікім пачуццём густу, што вельмі рэдка сустрэнеш увогуле сярод выканаўцаў нашай эпохі. Вось гэта ўсё стварае з яго песняў нешта непаўторнае, сапраўдныя мастацкія дасягненні, высокія мастацкія дасягненні. Я заўсёды быў вельмі задаволены спяваць для самога сябе. І для мене це була нейкая терапія. Навіть як я ще грав на піаніно, от так само це було таке. Я сам для себе, як мене випіхали на нейкі там конкурси, ці нейкі... Мені якраз от цей аспект не подобався. Так що... Але я розумію, що коли у чоловіка є талент, їм треба ділитися, це від Бога дар, і їм треба ділитися. І не можна сховатися егоїстом бути тільки самого себе слухати і любуватися. Так що я розумію, що це... Але мені просто, я думаю, не натура була, там зорки ці... Так що я не завжди це вельми комфортно насіў гэта пальто славы, калі ўжо яна там была такая, не была такая ўжо слава, але... Вы ведаеце, Данчык відавочна не ведае, што ён для мяне вельмі цікавая з'ява. Мая маці і яго бабка сядзелі за адной партай у школе. І гэта я высветляў, калі кантактаваў з імі, падчас пабыту ў Злучаных Штатах Амерыкі. Ну, а для мяне ён чалавек, які запісаў добрыя кружэлкі, і мне вельмі прыемна іх слухаць. Гэта такі самародак, гэта
Чалавек, які не быў ніколі на радзіме, і так, такая мова па Тарашкевічу, я так не магу размаўляць. Это просто самародак, это геній, я лічу, што это такі, ну бывае, мала такіх бывае. Нарадзіўся і так любіў, і ён зараз, і ён усё жыццё Беларусь, Беларусь. Ініцыятарам быў усё-такі Лукашук тады. І Данчыка, Жанна, а вот як табе бачыцца, ну, сустрэча была у Празе, у рэдакцыі. Жанна, як табе, ці бачыцца табе вот ізноў канцэрты Данчыка па Беларусі? Вот гэта ўсё і пачалося. Кажу, ну, так шыкоўна. Ну, Данчык – это сімвал, гэта кумір, як бы перабудовачнага часу, такога як бы складанага на зломе часу. Вось. І Данчык не адразу пагадзіўся, некалькі месяцаў яго ўвесь час даводзілася ўгаворваць на гэтыя канцэрты. Ну і пасля вот даў згоду, і тады пачалося тут. Досвіду аніякага. Это як бы, ну, цэлая спецыяльнасць, цэлая навука, як арганізоўваць канцэрты. Но мне падаецца, па-першае, людзі, якія займаліся гэтай справай, ну, настолькі это было як бы шчыра, настолькі як бы аддана. Вот, і мне падаецца, што гэта атрымалася, і ўсё гэтае турнэ па Беларусі, ну, вельмі ўдалае. Што запомнілася, вот зараз узгадваю, аншлагі, мора кветак у снежні, ды ў той Беларусі, краіне дефіцыту, вот, і лютыя маразы. Як Данчык бедны вымерз, яму тут і куплялі такія на галаву, такую капялюш велізарны, вот, і ўцяплялі яго як толькі маглі. І што тоже, ну, мне падаецца такое как бы выбітнае, это тое, што лепшыя залы належылі ў краіне Данчыку, у Мінску філармонія. Калі Данчыку паведамілі, вот ёсць магчымасць, мы даб'емся, вот будзе ў канцэрту філармоніі. Данчык, я ў філармоніі, не можа быць. Ну, такое было адразу такія пачуцці, як бы гомельская філармонія. То есть залы найлепшыя Данчыку аддаваліся, адзіная паўсюль была сцюжа. І ўжо скончыліся канцэрты планавыя. Апошні дзень Данчык, канешне, ну, таксама вот энергетычна спустошаны, фізічна вымершы. Як мы яго не сагравалі, ну, ўсё роўна маразы сур'ёзныя былі. Вот, і прамёрзлы ўвесь. І запрашэнне ў Дудуткі. Вот, і памятаю, Данчык, Боже мой, Данчык, паехалі, колькі яго ўгаворвалі. Данчык упіраецца, ні за што. Пасля прыйшоў, сеў у машыну без гітары. Данчык, там цябе людзі ждуць. Данчык, вяртайся. Данчык пайшоў за гітарай, зноў яго доўга-доўга няма, але дачакаліся, паехалі. Па-моему, ён там у Дудутках быў таксама шчаслівы. Там мясцовыя артысты, таксама спевакі, вот так Данчыку дапамагалі, вот, і спявалі вот проста на адной вот эмацыйнай як бы хвалі, па-моему, усе былі проста ў захапленні. Я вот зараз узгадваючы тыя канцэрты, тое турнэ па Беларусі, я, ну, чарговы раз вот лаўлю сябе, колькі тады ў нас было свабодаў. Мы да канца не адчувалі, не асэнсоўвалі. Вось што, ну, такіх залах забітых мог спяваць Данчык. У пэўным сэнсе сёння я завітаў у родны край і пастараюся песняй сумы тугу разагнаць.
хоть не ведаю, насколько мне удастся, бо вы сами, видать, ведаете, вельми шмат песня у белорусских и славянских на огул у минорным ключи, и на якраз вельми сумные и тужливые. Однако это я ненавито мне наилепшее, думаю, выходит, и мне якраз наилепше подобается. Але есть у моим репертуары и некоторые больше такие веселые песни, и на сегодня так само будут звучать. Наприклад, гэта наступнае, на які словы напісаў Сяжук Сокалавойш, мой калега. І яна тэматычна падобная на беларусачку. Дзень апроміруе сіні, між палёў лугоў ціць віна, цалуе плыню, стромы берагоў, здаўны дзёну неспакоі ясна паначка. У чаканні слаўных вояў крылічаначка, крылічаначка. Здаўны дзёну неспакоі ясна паначка, у чаканні слаўных вояў крылічаначка. Для меня это была зима, и это были, это как раз были такие калядные концерты. Для меня это все, как я только почую 96-й, дудутки. Для меня это было такое нечто, такой чаровный, такой день белый. И мы там летали, гуляли, вот пили такие, хиба нечто мацнейшее, каб согреться. А я было кругом такие люди, такие все, не ведаю, знаю уже тогда столько уваги, все на меня глядели, и как я реагую, и мне подобается, и все. Ясно, я тогда был вельми, вельми ураженный этим местом, и, ну, и все, все разом тогда, эти концерты. Я уже тогда думал, что это уже репетиная песня, и она фактично так отрималась. На жаль, голос это есть як кветка, и он отцветая в реште решт. Для меня Радио Свобода, ну, не только для меня, это есть история, это уникальное место, якое на протягу 60 годов доносит правдивую информацию аудитории, якая не имела доступа вельми долгий час. Теперь это крышку все изменилось, але все ж таки отыгрывая вельми важную роль у разных краинах. Для меня самое важное, что это для Беларуси. И это для меня есть протяглая сувязь с Белоруссией, с белорусским народом. Я все ж таки не это вся карьера спявучая, не я думаю, каб яе не было, так я бы и тут не был. И я вельми, вельми комфортно себе почуваю. Я працую с вельми цікавыми людьми у разных наших службах. Просто вельми интеллигентными, цікавыми людьми. Вот вы разумеете, что такое 20 годов працаваць побач з Моцартом? Я сам себе задаю часам такое пытанне, думаю, ці я разумею. Мы з Данчыкам побач уже 25 годов, апошні 20 ён мой намеснік. Данчык, калі ён глядзіць на задачы, праблемы, канфлікты, з якімі мы сутыкаемся ў працоўным жыцці, ў прыватным жыцці, у Беларусі, ён абавязкова дадае новую ноту. І гэтая нота тая, якая мы без яго, верагодна, не пачулі бы. І вось гэта магчымасць паглядзець на нейкую праяву жыцця, паставіць яго больш шырэйшы кантэкст сусветнай культуры і зразумець яе вартасць, это вот тое, што робіць ягоная прысутнасць, просто нават сама прысутнасць, абсалютна неацэненай. Это тое, што робіць жыццё не толькі наборам праблемаў і спосабу іх вырашэння, але і радасцю, і мастацтвам, і цудам. Музыка.
Для мене завжди осінь була саме такий пригожий сезон году. Такі... І цікаво, що древи – це одна річ у природі, які, або одна з рідких речей у природі, які становяться пригожішими, чим старішими. Поглядіть, які це. І стільки в мене пісень, справді, так само, такі мої любимі. З осінню зв'язані, тільки вчора. В осінні лісті це «Калі лістьо роняє кльон». Переклад Наталії Арсенєвої, одна з моїх любимих пісень. І тепер у мене осінь життя. Такий узрос, що можна сказати, у осінні свого життя. Вельми добре відчуваю себе в осінні. Я вельми, вельми удячний, коли мене ще пам'ятають у Білорусі. Я чую, сам часом зауважив, що є мої кліпи у інтернеті, у Ютубі. Мені це вельми приємно все ж таки, що нещо я зробив і про це не забуваються. Так що дякую всім.